Вітанкі, мае шаноўныя сябры, мы з вами працягваем гуляць у Construction Simulator, і сёння мы будзем рабіць штосьці цікавае, так што праз адбіўку вы ўсё самі пабачыце. Так, давайте глядзець, што ў нас ёсць па кампаніях. Мы працягваем з вами гуляць у Innovative Technologies, менавіта гэтыя праекты выконваць. Будзем аднаўляць з вами стары нейкі завод. Цікава, чым ён раней займаўся, гэта невядома, але гэта нейкія рэновацыі. Усё, як заўсёды. Як заўсёды мы з вами пойдзем зараз вельмі хуценька да нашага замоўцы. Пагналі. Пад добрую музыку, як заўсёды. Цікава, што я атрымаў мандат толькі за прыезд на чырвонае святло. А тое, што мы ўвесь гэты час ехалі па сустрэчцы, нікога не бянтэжыць нават. Вітанкі! At my insistence, a new vertical farming system can be created here. We're talking about a new type of modern plant cultivation, but we're building in height, not expanding on land, which means we save valuable space on the ground. This also makes the concept especially ideal for urban space. However, some residents have expressed their concerns that a new installation of high-tech industry could be an eyesore in the landscape. For this reason, we have agreed to preserve large parts of the old industrial building on site and integrate our plant into the structure. The perfect mix of old industrial charm and state-of-the-art technology. I can't wait to see how you realize this project. Шикарно, вертикальная ферма, а? Мне падаецца фармінг-сімулятор смокча ў параўнанні зараз з Construction-сімуляторам. Так, а што нам трэба зрабіць? Першае, нам трэба знішчыць нейкую дарогу, секцыю дарогі. А ну чакай, нам трэба ўзяць пагрузчык. Добра, давай, пагрузчык ды пагрузчык, ён у нас, мне падаецца, быў. Так, мы яго куплялі? Не, мы яго не куплялі. Грошай у нас дастаткова, а таму трэба нам зараз адправіцца ў краму, якая займаецца менавіта гэтым. Знайсці сабе штосьці беленькае, праўда? Беленькая, нібы наша тэхніка Мак, ці вось гэта лікер. Гэта доузер, ён нам не патрэбна. Во, вось гэтая. Шикоўна. Значит, зараз ідзем ужо ў наш гараж так званы, знаходзім лодара. Вось ён, паглядзіце, шыкоўна, прыгожа на вюткі. Тэлепартуемся на месца працы нашай, вось сюды. Так, давай заязджаем. А вось пытанне, куды гэта ўсё сцягваць потым, куды гэта скідваць? Лагічна... Ага, тут кран патрэбны, глядзіце, яшчэ трэба будзе выцягнуць. Крацей, спачатку гэта, я так мяркую, што трэба будзе высыпаць гэта дзе-небудзь вось туды, вось у той бок, вось сюды. Каб яно знікала адразу, праўда? Усё, досыць ужо разважанняў і непатрэбных размоў, паехалі працаваць па добрую музыку, як заўсёды. Так, шикоўна. Гэтую частку мы скончылі. Далей у нас яшчэ два этапы. Аккурат такі там, што тычыцца, мабыць,
труп. Так, наколькі я разумею, гэта нам больш не спатрэбіцца. Неблаго было падвесці гэта ўсё да іншага месца, тыпу нашага складу, гаражу, але пакуль пакінем тут. Я потом прыбяру. Сюды, так. Гэтыя менеджеры, слухайце, пакінулі сваю машыну тут. Трэба прыбраць. Давайте хуценька з гэтае зробім вось туды за парэнчы гэтыя, які тут усталяваныя чырвоны. Вось так. Каб нам не перашкаджалі, бо я ўпэўнены, што будзем зараз вазіць што розныя тут грузы і ўсё такое. Каб будзе разгружацца, бетон тыя самыя вазіць. Так, вось туды смецце гэтае. Так, трэба... Алло! Не хоча працаваць, мабыць. Так, усталёваем кран. Сюды уваходзім. Ну, уваходзім жа ж. Я ж кажу, не хоча працаваць сёння штосьці. Так. Опускаем крука. Наколькі я памятаю, вось гэтае трэба прыбраць. Так, вось гэтыя 4 часткі. Так, і дзве гэтых ці... О, усё сходзіцца. Бачыце? Дзве гэтыя каналізацыйныя трубы і дзве разбітыя, я так разумею, дорожныя секцыі. Добра, хутенька, на раз, два, три, 4. Першая, другая, третья, ну і вось яна чацвёртая. Так, аддалі кран прыбралі адразу. О, ось прыехалі, ну-ну. Хто не разумее, чаму я такі задаволены праз тое, што ў нас тут адбываецца, гэта тое, што нам трэба будзе займацца свідраваннем. А што гэта азначае? Гэта азначае ўсё проста. Свідравальная тэхніка тут не працуе ў гэтай гульні. Не ведаю, дарэчы, як на гэтай мапе. Мабыць, я спрабаваў калісьці даўно, бо мы ўжо зрабілі там кавалачак працы даволі вялікі, які меўся ў нас у... Так, мы спрабавалі. Калі рабілі там не верфь, а марыну. Там было таксама свідраванне, яно таксама, як і на еўрапейскай мапе, яно не працуе. Таму гэтае выбачаюся, мы гэтае ўсё ж такі скіпнем. Гэтую частку працы трэба ісці ў джобсы, сюды foundation, гэта у нас дрылінг. Delivery. Значыцца, мы дрылінг тонкі скіпаем. А вось delivery мы, вядома, зробім. Для таго, каб нам гэтае зрабіць, вядома, нам трэба будзе заскочыць адразу у наш мак. Мак ты дзе? Як было ў мультику, памятаеце такое? Вось гэтае. Так, на гэтым маку мы адразу тэлепартуемся у краму, якая займаецца ось. Ой, як яна, матэрыяламі. Так, адразу загружаемся. Усё як звычайна. Я, мабыць, ужо рабіў гэта мільён разоў, што праект гэта паўтараецца, таму мы просто закупаемся, везем, разгружаемся, ну и далее глядим, что от нас потребуется. I know why your mind is so dishonest. I see you and I'm fucked up like before. I'm surprised the 45 is loaded. You're really trying to blow my brain tonight. Fucked up on a Saturday. The vibes ain't right and the sex don't feel like love. I know that there's better days. The memories are gone. It's a beautiful disaster. Can't take heartache, but I don't think I'm ever getting past her. Добре, мы все разгрузили, все поставили на свое место. Засталося нам только прибрать наш трак отсюль. Бо знову повторюся, гэта не апошня техніка, яка нам тут спотребиться. Нам треба бути акуратними і переважно глядеть в будущее ближайшую, яка тут буде у нас, правда? Что тут, что там. Придется проехать, и такая долгая техника нам будет только перешкоджать. Значит, у нас распаковка наступная, это моя улюбленная тут.
Занятак, мой улюблений занятак, який тут відбувається. Підбігаєш, натискаєш одну кнопку і чекаєш виніку. Сюди давай. Обана, бачили? Бачили, ви це бачили? Мені подається, не хапає тільки анімації ніякі добре. Так, нам потрібен наш бетоновоз. Один знаходиться правильно, він знаходиться у нас на гаражі. Ось ти сюди. Шикарно телепортуємося. Так, що у нас є по бетонам? До речі, я намаль що повне, і мені подається лепше з того боку заїхати для його, не? Есть такое адчуванне, што з гэтага боку не будзе не вельмі зручна. Так, мы сёння штосьці гуляем у англійскую дарогу нейкую. Па левым баку перасоўваемся. Так, сюды, сюды, сюды. О, бачыце, тут які доступ у нас шыкоўны. Сюды пад'язджаем. Ці мы будзем сягаць ажно ў кут? Ну, я спадзяюся, што так. Давай пад'едзем бліжэй. Ось так приблизно павінна быць. Так, раскладаемся. Дзеля гэтага сюды. Потым сюды. І паехалі. Як заўсёды. Пад добрую музыку. I wish I could tell you that I want you here with me, but you'll never love me like the way we used to be. Too far from Saturn, lost in the patterns. Where's the stars align so we could be free? Palms are sweaty, knees unsteady. I can't see my head on straight. Heart is heavy, wasn't ready. Don't think I can see your face. Now we're just friends. How long till that ends? It feels like forever away. Шикоўна. Мы зрабілі гэта. Так, трэба толькі зараз скласціся і неяк выехаць з гэтага месца. Даволі цяжкавата было сюды заехаць. Прыйшлося крышачку нават патыркацца. Так, тэхніка, якая нас патрэбіцца, магчыма, яшчэ раз, не ўпэўнены, але я б хацеў яго пакінуць вось тут, на гэтым баку. Тут все ж таки зручней пад'язджаць і працаваць. Так, трэба ўсталяваць сталёвыя бэлькі. Пытанне дзе? Па-першае, я так мяркую, што гэта ты, спадзяюся, што ты, якія мы перавезлі сюды. Маць на ўвазе, што іх сюды перанесці, а вось яны 4 ляжаць. Усё значна лягчэй. Так што паехалі. Даволі хуценька атрымаецца, я ўпэўнены. Готово. Так, наступны этап у нас што? Трэба нешта заліць, я бачу. Фреймы нейкія паставіць. Чакай, нам трэба заліць слупы, а гэтыя слупы яны дзе? І пры гэтым пры ўсім усталяваць яшчэ трэба будзе вось гэтыя краты. Так, я пакуль што не бачу ніякіх слупоў, таму працягваем з кратамі.
Так, добре. Крати ми усталявалі, пытанне дзе... А, ўсё, я ўбачыў. Я ўбачыў, дзе гэтыя слупы, вось яны чырвоненькія. Чакай, вось тут, мабыць, можна будзе прайсці. Так, вось яны. Ой, халера, ты толькі паглядзі, у якую сраку. У якую сраку я трапіў. Як гэта зараз зрабіць? Чакай. А магчыма, лепш за ўсё гэта будзе перакінуцца праз гэтую сцяну. Узяць гэтага бусла, перакінуць яго праз сцяну і адтуль заліваць. Неяк вось так, вось давай паспрабуем. Атрымалася. Цудоўна. Складаемся. Адганяем пад вось той дом, будынак. Big Shot Limited. Я так мяркую. Ось сюди. Так, стоп. Якія там ще колони у нас з'явилися? Чому? Чому я одразу не побачив гэтае? Чекай, треба вертатися. Треба вертатися. Питання ось, коли я тут покину гэтае. Я змогу так само перекинуться праз стену і просто залить. Давай поглядим, де гэтыя слупы. Так, тут одразу з'явилося ще у нас. Бачите, гэты два ми залили, тут гэтыя з'явилися 4. І Де тыя, які мне трэба заліць? Павінна быць чырвоная канструкцыя. Не бачу? Усё. Надбудова над гэтымі слупамі. Халера ясная, бляха, як з вами цяжка? Чаму так цяжка? Могли б трошечки легче зрабіць. Як там кажуць, я занадта стары для гэтага лайна. Вибачайся, працягваем. It beckons me to go to worlds unexplored, to leave behind my home and wander. Так, крышечку прыйшлося покататься, але нічога. Галоўнае, што справа зробленая. Мяркую на выдатна. Так, пакідаем наш бетонавоз на гэтым канцы. Працоўны нашы пляцоўкі. Так, сюды выходзім. Нам трэба зараз прывесці элементы, якія ўжо былі ўтвораныя. Для гэтага у нас выкарыстоўваецца асобны завод. Так, і каб сюди привезти, нам треба скористатися нашим причепом. І разом з Марком, цягачом. Значить, ми телепортуємося, потім купляємо. Ось тут, до речі, недалеко. Так, як я вам і казав, зараз ми станемо сюди і будемо набувати ці елементи, які, кличуться, вже загадзя вироблені. Так, сюди. Enter. Ведаеце, што крыўдна? Крыўдна тое, што яны адзначаюць вось гэтае лайно, маецца на ўвазе prefabricated, тым самым значком, што і звычайныя элементы, пры гэта пры ўсім тыя элементы, якія маюцца зараз на ўвазе, яны ўжо знаходзяцца на пляцоўцы. Гэта ўжо другі раз падкрэсліваю. Мінулы раз тое самае было. Я падумаў, што іх трэба прывесці, а па факце гэтыя элементы ўжо былі дастаўленыя на пляцоўку, ось і настаяць. За кранам. Раз гэта я і не бачу, што яны ўжо тут. Добра. Зараз гэта ўсё хутенька усталюем. Паехалі.
Нічого, гэта мы прывезлі, зараз трэба толькі вось гэту маленечкую пляцовачку, якая ў нас з'явілася у непасрэдна ў будынку. Нам трэба заліць яе бетонам. Шыкоўна, нарэшце мы з гэтым скончылі, таму што, такое бадзянне ўзад уперад, слухайце, яно хвалюе. Давайте так, все ж таки яно не праходзіць бесслядоўна. Гэта троху бянтэжыць. Калі табе прыходзіцца вось так па 2 разы пераязджаць з аднаго месца на другое, каб проста заліць нейкія сходы. Дзіўнавата, не падаецца вам гэтае? Так, сталёвыя бэлькі. Значит, працуем на кране, поехали. Дякую Богу, я уже хвалявацца пачаў. Так, што ў нас далей? У нас далей ёсць раскладанне сталёвых бэлек і металічных элементаў. Вось цікава, гэта будзе апошняе заліванне бетону ці не. Звычайна, калі мы робім нешта падобнае, трохпавярховікі нейкія і гэтак далей, то бок заліваецца звычайна 2 паверхі. А тут я гляджу, што мы ўжо, мабыць, 4-й раз выкарыстоўваем наш бетонавоз. Добра. Спачатку давайте мы разгрузим наш склад з з матэрыяламі. Так, ён у нас тут. Карацей, паспрабуем даволі хуценька ўсё гэтае зрабіць. Добра, гэта гатовае. Так, дзе нашыя посены, слупы? Наступная задача у нас слупы пацягаць. То давай цягаць. Шыкоўна, судзячы па тому, што нас просяць прыбраць наш кран, мы скончылі з галоўнымі працамі. Сюды. Так, нас просяць вызваліць гэта. О, так у нас 99%. Ну што, як вам? Як вам ферма?
Ферма по вытворчасці, я так разумею, сельскагаспадарчай прадукцыі на базе нейкага індустрыяльнага заводу, які чымсьці займаўся ў мінулым, а зараз будзе вырабляць салату. Добра, паразмаўляем з нашым замоўшчыкам. It's perfectly possible for cutting-edge building technology to be both aesthetically pleasing and space-saving. You and your company demonstrated this in an impressive way, but I'm also glad that you succeeded in preserving the architectural style of the site. After all, it's part of this district's past. Perhaps a museum of industry could be established here someday, don't you think? Чаму б і не, я не супраць. Галоўнае, каб грошы плацілі, чым больш. Gigantic Solutions. Нішто сабе, бляха, вось гэта самаадзнака. Не проста вялікая, а гіганцкая. Не проста вырашэнне, а гіганцкае нейкае вырашэнне. Ну, слухайце, шкада толькі тое, што, мабыць, нас сюды не пусцяць. Вось гэта вельмі шкада, правда? Так, нас сюды не пусцяць, але сапраўды, слухайце, яны вырошчваюць там салат. Бачыце, зялёныя гэтыя вось шэрагі. А што ў нас з вачыма і валоссем? Ну, карацей, гэта атрымліваецца прамысловы падыход да вытворчасці сельскагаспадарчай прадукцыі, паглядзіце. Салатик зялёненькі. Шыкоўна. Мне падабаецца, слухайце, гэта, напэўна, будзе самае незвычайнае, што мы пабудавалі. Правда? Вам так не падаецца? Што ў нас яшчэ было такое добрае? Дарэчы, Марэна была вельмі добрая, мне падабалася. Мне яшчэ падабалася вось еўрапейская мапа, там, дзе мы з вамі будавалі, аднаўлялі працу музея. Во. Ну што, вось такія вось справы. Дзякую ўсім велічэзна за прагляд, я спадзяюся, вам гэта спадабалася. Ну і мы трошкі даведаліся, як ўсё ж такі можна рэарганізаваць гарадскую прастору. Вось паглядзіце, мы зрабілі сельскагаспадарчую, лічы прамысловым падыходам вытворчасць, але на базе былога заводу. Вось такія вось справы. Калі вам спадабалася, падабайце гэтае відэа. Калі вельмі спадабалася, абавязкова падпішыцеся на гэты канал. Мы з вами побачымся ўжо хуценька ў наступных відэа і на стрымах. А ўсім добрага настрою, добрага дня, ці што там у вас? Пакуль.